Што ты адчуваў, калі на цябе падманулі, выкінуўшы за мяжу так? Ты мусіў адсядзець, выйсці і вярнуцца да сям'і у Беларусь. Гэта было жахлівае для мяне выпрабаванне. Жахлівая гэта ноч у камеры КДБ. Я ў брэдзе проста ноч маліўся, не разумеючы, што мне рабіць, як сябе правільна паводзіць. Ці мне адмаўляцца, ці мне там кідацца з аўтобуса, ці чым яны нас павязуць. Я сябе пераадолеў, но так неяк Бог даў мне такое разуменне, што трэба прайсці гэта. Я разумею, што ў Беларусі нават каб далі застацца, то гэта трэба было б, можа там нават і не размаўляць ні з кім, адмовіцца ад тэлефона, ці там карыстацца дыскавым тэлефонам толькі. І неяк бы мы жылі, каб не далі магчымасць жыць у Беларусі, мы б жылі ў Беларусі, проста гадавалі б дзяцей па-беларуску, хадзілі б у царкву, мы жылі б сабе, збіралі б там мэблю. Такой магчымасці не далі. Тады гэта быў для мяне вельмі цяжкі выбар і вельмі цяжкі шлях. Я хваляваўся, што яны не дадуць нам быць разам. Тады бы я пайшоў на беларускую мяжу проста. І сеў бы назад у турму. Для мяне не трэба была свабода без сям'і.